Гэта я, а разам са мною Каталіна. Я часта чула ад маіх вельмі дарослых вучняў, што іх маленькія дзеці перашкаджаюць ім маляваць. Зараз мы з Каталінай падарым вам чароўны майстар-клас з наварочным настроем, а таксама пакажам, як гэта маляваць побач. Каталіна, ты хацела бы разам са мной зараз памаляваць? Так, Усё гатова. Вада, пэндзлі, папера, фарбы. Адчыняем фарбы, кладзем іх на палітру. Белы, чырвоны, цёмна-ружовы, блакітны, жоўты, зялёны, А пакуль я выкладала фарбы на палітру, Каталіна амаль намалявала карціну.
Каме. Каме. Угу. Каме. Угу. Тай. Тутай. Тутай. Це ж таке? Ні? Ні, там ні. Що? Що? Ні, я малюю її. Я її малюю. Так, помой. Кисточка, водичка, помой.
выкатаюць ялінку. Паглядзі хутчэй сюды.
Суп-супчик. Супчик, супчик, супчик.
Каталіна, будеш зі мною разом малювати? Ні.